Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Хвала нашему Христу. Вітаю вас. Вітаю и запрашаю в новую вандровочку. Куды мы сегодня поедем? На самой справе, куды мы сегодня поедем? Ну, откажу. Поедем мы с вами у край, где шмат азёр. Не, это не Витебская область, это трошки ближэй, это у нас Нарачанские азёры, Начальские мясціны. Это Минская область, и маршрут называется Мядзел. Так. Ну и будем глядеть усё вакол гэтых азёр, вакол самага вялікага возера, якое у нас у Беларусі існуе. Вось, Нарачанскага. Ну и распачнем. Давайте. Першая кропачка маршрута будзе сама Нарач. Як маёмасць роду свірскіх у межах ВКЛ згадваецца з 15 стагоддзя. Сярэдзіны 16 стагоддзя уладанне радоў Каштольдаў, Абрамовічаў і Аскеркаў. У стылі неаготыкі у 1901 годзе ўзведзены касцёл святога Андрэя. Побач драўляная званіца, якая была пабудавана прыкладам у сярэдзіне 18 стагоддзя. І будынак плебаніі, гэта ўжо трошкі пазней был пабудаваны ў 1903 годзе. Ну, нейкія засталіся гаспадарчыя пабудовы ад сядзібы роду Пікутоўскіх. Свята-Ільінскі храм таксама у нас захаваўся, мураваны. Ён быў пабудаваны ў 1868 годзе, габрэйскія могілкі і пахаванне першай сусветнай. Ну, вось бачыце, пералік такі, што дастаткова усяго, поэтому і патрабуе часу. Знайдзіце час, паблукайце па гэтаму паселішчу, паглядзіце ўсе гэтыя архітэктурныя помнікі, мясцінкі. Вось, ну і можа, што убачыце новае, хаця я ўжо ўсё сняў і вам агучыў. А здымачкі ў нас будуць, там некалькі здымкаў будзе, так? І праваслаўнага храма, і каталіцкай святыні. А другая кропачка – гэта Юшкавічы. Гэта ўсё побач. Гэта ўсё побач. Юшкавічы. Першыя звесткі пра паселішча датуюцца сярэдзіны 18 стагоддзя. Уняцкую царкву, якая была вядома з канца 18 стагоддзя, ў 1864 годзе царскія ўлады перасвяцілі пад праваслаўную. У ліхалетцы другой сусветнай гэтая святынька знікла. Як яна знікла, хто яе знішчыў, ну, пакуль невядома. Каталіцкі храм узведзены ў 1935 годзе з вапнавых блокаў. Пасля другой сусветнай выкарыстоўваўся пад навучальную установу. Сёння ён у руінах. На здымку бачна, ён такі сціплы, ну, невялічкае памяшканне, і наперадзе вежа, якая, мабыць, была пад нейкім дахам, асаблівай, можа, канструкцыі нават. А сёння вось ён у такім стане. Як я ўжо сказаў, што ў гэтай святынцы была школа, ну, а пазней яе закінулі, як звычайна, і яна сёння вот у такім стане. Дарэчы, матэрыял, які выкарыстоўваўся пры пабудове гэтай святыні, ён менавіта вось у гэты час, у пачатку сярэдзіне 40-х гадоў, ну, дастаткова часта выкарыстоўваўся на нашых землях. Мне цікава, што блокі гэтыя порыстыя, так? Але яны, ну, мабыць, з эканоміі, можа, і в гэтым плане, але яны вельмі трывалыя, яны вельмі якасныя, яны вельмі з добрага матэрыялу, ну, і людзі разумелі, што яны будуць выкарыстоўвацца для нейкіх будынкаў, у тым ліку і для культавых пабудоў. Таму рабілі іх выдатна. Мядзел.
Яшчэ ў 11 стагоддзі тут існавала крэпасць Полацкага княства. Значит, гэтыя мясціны былі ў межах Полацкага княства. З сярэдзіны 16 стагоддзя, як і Полацкае княства, так і, значит, і Мядзел у складзе Віленскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. З 1762 года мястэчка мае магдыбургскае права. Маёмасць радоў Радзівілаў, Райскіх, Кашыцаў. Касцёл Маці Божай Шпаклернай у стылі барока пабудаваны ў 1754 годзе. Побач з званіцай будынак кляштара кармелітаў, 18 стагоддзя. Ну, я маю на ўвазе будынак кляштара. На могілках па капліцы Надмагілля, якая была ўзведзена ў 1820 годзе, габрэйскія могілкі і вайсковыя пахаванні 1920-х гадоў. Наконт каталіцкай святынькі, ну, яна такая, як быццам ратонда, але яна не круглая, але вот за кошт гэтых такіх уваходаў з партальчыкамі прыгожымі, так, на калонах, яна выглядае больш круглая, так, а тым болей, што над ёю і дах яшчэ такі, так, поэтому яна такая асаблівая. Ну, як я кажу заўсёды, каталіцкія храмы, яны, ну, не падобныя на адзін на аднаго. Вось, і ў гэтым іх прыгажосць, у гэтым іх нейкая такая асаблівасць архітэктуры і твар храма, карацей, твар храма. Вось, і побач будынак кляштара кармелітаў, вельмі старенькая пабудова. Я на той час, калі здымаў, яна таксама на здымку бачна, на той час, ну, мабыць, часткова выкарыстоўвалася, але была ў такім трошкі занедбаным стане. Ну, я думаю, што такі будынак моцны, добры, тым больш гістарычны, які нясе гістарычную такую аснову пад сабою, я думаю, ён будзе выкарыстаны абавязкова. Вось так. Ну, далей у нас будзе кропачка, якая называецца Гулі. Ну, гэта сучасная назва, а раней гэта была назва Старая Жосна. З пачатку 17 стагоддзя тут пачала фармавацца заможная сядзіба Старая Жосна, роду Снарскіх. Сядзібны дом, гаспадарчыя пабудовы, невялікі пейзажны парк, згублена ўсё. Усё вынішчана. А вось на штучным пагорку ў руінах высіцца сядзібная капліца, верагодна ўзведзена 80-е гады 17 стагоддзя. Вось такі яе ўзрост. Ну, это прыкладна, так? За савецкім часам 1949 годзе была ўзарваная. Побач з пагоркам таксама ў руінах рэшткі сядзібнага бровара. Ну, яны такія зусім невялічкія, там, можа, паўметра некага ад зямлі. Вось, і з тэкста вы чуеце, што гэты пагорак штучны. Так, ён вельмі прыгожы. Такое ўражанне было, што гаспадары менавіта гэтай вось Старой Жосны, так, і сыпалі пагорак і ставілі на ёй капліцу пахавань, капліцу, ну, это не капліца пахвальня, хаця можна тут сумнявацца. Гэта пакажуць, мабыць, раскопкі. Як нейкі маяк у гэтай мясцовасці, таму што раўніна такая адносна мясцовасць такая роўная, і на гэтай мясцовасці стаіць гэты пагорачак і гэтая капліца. Можна ўявіць, як была гэта прыгожа, як бы это было незвычайна. Але, бачыце, уся сядзіба, усе пабудовы, ўсё наогул, і парк, усё вынішчана. І нават гэтую капліцу ў 49-м годзе за савецкім часам яе ўзарвалі. Чым яна мяшала? Мабыць, таму, што яна была падобная на маяк. Вось. Ну, а руіны ад яе, бачыце, яна неяк атрымліваецца, што і працягвае, ну, вось, выпаўняць гэтую ролю, так? Яна, і гэта нават руіны выглядаюць як маяк. Там трошкі, каб дрэвы чуть-чуть для яе трошкі падрэзаць, дык было б наогул было б выдатна. Мікасецк.
А археолагі сцвярджаюць, што сяліліся тут нашы продкі яшчэ ў 6 ці нават у 4 стагоддзі. Ну, нашага тысячагоддзя, так? Прабачце, 4-6 стагоддзяў, так. Само паселішча згадваецца з пачатку 18 стагоддзя. Па сціплых звестках тут здаўна існаваў невялікі драўляны храм. Магчыма, на яго месцы 1926 годзе, менавіта на гэтым месцы, будуецца ў стылі народнае дойлідства Свята-Троіцкая царква. А якая асаблівасць? Ну, наогул архітэктура царквы трошачкі незвычайная такая. Вось, і гэта выдатна і пафарбаваная, яна так прыгожа, так? Вось, такая, знаете, вясковая такая святынька. А што цікава, што святар у свой час вакол гэтага храма пасадзіў маленькія лістоўніцы. Наогул, наконт лістоўніцы, гэта такая цікавая гісторыя. Яна ў нас апошні час не дае прыросту, не дае семян, каб аднаўляліся лясы, дзе расце лістоўніца. Вось, ну і прымаецца вельмі яна дрэнна. Хаця ў маём лесе я пасадзіў 2 лістоўніцы, яны прыняліся. А вось тут, колькі было пасажана лістоўніц маленькіх, яны ўсе прыняліся. Ну, будзем казаць, што гэта для храма, вакол храма можа быць такое месца намоленае. Вось, ну, ўсё можна браць увагу, але факт как кажуць, на твар. Вось, гэтыя лістоўніцы все прыняліся, яны ўжо такія дужанькія, і галоўнае, што на кожнай лістоўніцы вельмі шмат шышак, так? Вось, ну, будзем спадзявацца, што яны будуць мець семяна, і можна іх, што? Распаўсюджваць, так. Ну, вось. Далей крочым, у нас наперадзе старыя габы. У пачатку 19 стагоддзя тут існавала старажытная драўляная царква, згадваецца яе нават назва Свята-Елізаветінская. Калі яна была пабудавана, пры якіх абставінах знікла, пакуль нам невядома. Але вядома, што на яе месцы ў 1905 годзе ўзведзены мураваны свята-мікалаеўскі храм, які за савецкім часам з 1962 года задзейнічалі як склад падзерня. Ну, слава Богу, што падзерня не пад угнаенні нейкія, не пад хімікаты, а падзерня. Ну, тым не менш, ён быў у такім закінутым стане, а вось у 1986 годзе яго аднавілі. Так. Слабада. Калі ведаць, што ў 1814 годзе ў паселішчы дзейнічаў драўляны храм, пабудаваны на сродкі ўласнікаў сядзібы роду Гутаровічаў, то само паселішча, магчыма, ўзнікла нашмат раней, канешне. І не на пустым месцы, не адразу, і трэба было дастаткова жыхароў гэтага паселішча, каб збудаваць святыньку. А ў 1880 годзе на месцы той старой папярэдняй святынкі узводзіцца з палявога каменя новая царква. Пры савецкай уладзе яна не дзейнічала да 1989 года, таксама, мабыць, выкарыстоўвалася цеgasклад, а можа і проста была наогул закінутая. Узла. На землях Ашмянскага павета Вялікага княства Літоўскага вядома сярэдзіны 16 стагоддзя як уладанні княжацкага роду Збаражоўскіх. Збарожскіх, так правильно будзе. Ад колішняга фальварка Пшаздзецкі засталіся ў руінах муравана гаспадарчая пабудова, на могілках фамільнае надмагілля, а на рацэ Ула узлянка, прабачце, таксама ў руінах рэшкі вадзянога млына. Для драўлянага мастка вадапад ад старой разбуранай дамбы. Ну, гэта яе рабілі, мабыць, перакрывалі раку, другое русло уганялі яе, а тут рабілі такі перапад, да, і ставілі турбіны, каб яна працавала на гэты млын вадзяны.
Вось, млын разбураны трошкі, ну, трошкі, а добра разбураны. Вось, ну і так, зусім трошачкі скажу, што для гэтага млына і у меня, ну, ён навеяў сваім відам, сваім наогул гэтым прыгожым асяроддзем навеяў адну з маіх аўтарскіх легенд, які называецца «Кульгавы конь». Ну, вось. Ну, а зараз у нас две такія кропачкі маршрут, якія, ну, трошачкі другія, то есть гэта ўжо не архітэктура, а трошкі другі накірунак. Гатавічы. Ляжыць паселішча паміж азёрамі Нарач і Мястра. Як шляхецкая маёмасць, вядома, 1652 года. Праехаўшы вёску цалкам, мы накіроўваемся ў бок возера Белае. Амаль на яго беразе у 2014 годзе існуе незвычайны і выключны батанічны цуд, гэта аптэкарскі сад. Мае плошчу 2 гектараў разнастайных клумбаў з лекавымі травамі, працуе для наведвальнікаў і лекавая лаўка. Ну, там такая незвычайная такая хвілінка вашага падарожжа, калі вы прыязджаеце, все звычайна, лес, дарога, поле нейкае і там, ну, ўсё такое, зноў жа паўтаруся, звычайна ўсё, для нас звычнае. І тут раптам расступаецца лес, і вы бачыце поле кветак, поле красак, поле нейкага, ну, зразумела, што оно ўпарадкаванае, што оно вельмі добра зробленае, і гэта, ну, адразу ўражвае вельмі. Канешне, там вельмі добра зроблена для наведвальнікаў, там можна пасядзець, там можна паглядзець, там можна палюбавацца гэтай ўсёй прыгажосцю, гэтымі краскамі, гэтымі кветкамі, нешта купіць для сябе, вось нейкі чай, можа, травяны. Вось, ну і яшчэ адна цікавая такая кропачка ў нашым маршруце гэтым будзе. Гэта рака Скема. Рака Скема. Я ўпэўнены, што амаль усе чытачы, тым болей вандроўнікі, ведаюць, што самая доўгая рака нашай краіны – гэта Днепр, так? Вось, ну, я так спадзяюся. Яго даўжыня на тэрыторыі дзяржавы нашай складае 595 кіламетраў. Так, больш, чым за палову 1000 кіламетраў. А зараз прапаную вам прайсціся па берагах самай маленькай ракі нашай краіны. Гэта рака Скема. Даўжыня яе складае ўсяго, там было 595 кіламетраў, так? А гэта рака ўсяго мае 200 метраў. Усяго. І злучае на паміж сабою азёры Нарач і озера Мястра. Такая асаблівасць, зноў жа, ну, я так на гэта звярнуў увагу, што маленькая рака, маленькі через яе масток, адзіны там нейкі старенькі рыбак сядзеў, адзіны вандроўнік у маёй асобе. І ўсё гэта было так, міла ўсюды было так. Усё было на самай справе, ўсё было маленькае, ўсё было гарманічна і прыгожа. Ось, атрымаў асалоду, я спадзяюся, што вы атрымаеце не толькі ад наведвання гэтай ракі берагоў, але і ўсяго гэта маршрута, як вы, спадзяюся, некалі праедзеце і паглядзіце ўсё, пра што я вам распавёў. Тады усяго найлепшага, добрай вам дарогі і беражы вас, сябры, Бог. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.